У якім польскім горадзе самае лепшае стаўленне да цяжарных? Да беларускіх цяжарных нават перыядычна лепей, чым да польскіх. Як патлумачыць маленькаму дзіцяці, народжанаму ў Польшчы, навошта размаўляць па-беларуску? І чым адрозніваецца выхаванне дзяцей у Польшчы? Пра гэта і не толькі у новым выпуску «Зроблена ў Польшчы». Мяне зовут Тацяна Дзямчук, і мы пачынаем. Аўташкола для сваіх у Польшчы, Дэніс Драйв. Офісы ў 3 гарадах. Варшава, Вроцлаў, Тrójmiasto. Навучанне на зразумелай для вас мове. Высокі ўзровень сэрвісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промакод «Зроблена 10» дае зніжку 10%. Віка, прывітанне. Дзякуй вялікі, што адгукнулася на нашу такую непростую, мне падаецца, тэму, которую мы тут вырашылі сёння падняць. Сёння мы будзем размаўляць пра дзяцей у Польшчы, пра беларускіх дзяцей у Польшчы, пра тое, як адбываецца інтэграцыя, ці гэта асіміляцыя, чым адрозніваецца выхаванне. І увогуле мне падаецца, што для шматлікіх беларусаў гэта досыць актуальная тэма. Прынамсі, у маім полі шмат бацькоў, которые как-то жывуць з аднымі тымі ж пытаннямі нейкімі. І ці пытанні ад моманту а як тут запісаць у садок? Вот у чым адрозненне ад Беларусі да моманту такіх экзістэнцыйных, а хто мае дзеці цяпер будуць? І ці будуць яны лічыць сябе беларусамі? Таму, Віка, нешта сёння ў нас будзе. А раскажы трошкі, можа, пра сябе спачатку. Як даўно ты ў Польшы? Ты, твая сям'я. Перш-наперш пра цябе. Зваць мяне Віка, і я прыехала ў Польшчу ў 21 годзе з мужам. Тады яшчэ па адкрытай магчымасці з візай ПБХ з айцішнай кампаніі, то бок у мяне была праца, з кампаніяй я пераехала разам і паспяхова працавала і працую. Вось, працую я не на умове працы, то бок не на кантракце, а як прадпрымальнік індывідуальны. Таму тут свае ёсць нюансы у сэнсе таго, які ў мяне быў дэкрэтны адпачынак і Спойлер ніякага, напэўна. Не, ёсць свае бонусы таксама. Вось. Так што працую як менеджерка ў IT, люблю сваю работу, атрымліваю задавальненне ад камунікацыі з людзьмі, радуюся, цешуся, што можна працаваць онлайн з любой кропкі і карыстаюся гэтай магчымасцю. Колькі твайму дзіцёнку? У нас дачка, ёй уже амаль 3 гады. А як завуць, чтоб я так называла не дзіцёныша, а как-то імём? Аліса. Алісе 3 гады, то бок ты нарадзіла ў Польшчы. Так, нарадзілася яна ў Польшчы, уже цяжарнасць, роды і выхаванне дзіця поўнасцю адбываецца ў Польшчы. У Беларусь мы не ездзілі ніколі з ёй, для яе это выгоднае слова. Ой, мне тут прям как это вельмі цікава, таму што сама зараз перажываю досвед цяжарнасці, думаю пра тое, што а як гэта так, што дзіця не будзе ніколі ездзіць туды, адкуль я толькі 5 год там, ніколі прынамсі, ў бліжэйшы час. І гэта такое, буду запытаць. А дзе вы жывіце? Знаходзімся мы ў Лодзі. Тут быў офіс кампаніі, таму было прасцей арганізаваць. І кошты былі ніжэйшыя за Варшаву ці Вроцлаў на той момант. Мы переязджалі яшчэ ва ўмовах канца пандэміі, яшчэ былі гэтай абмежаванні па выхадзе з дому, неабходна было першы тыдзень або зрабіць прышчэпку, або спраўку, або сядзець на каранціне 10 дзён, то бок это былі зусім іншыя умовы, як з іншага жыцця. І атрымліваецца так, раз 3, зараз моя матэматыка, калі мяне не падвядзе, ты 23 годзе ты нарадзіла тут дачку. Слухай, зразумела, это першае дзіця, і атрымліваецца, што досведу родаў там, і цяжарнасці вядзення ў Беларусі няма, але мне падаецца, это какая-то какие-то калектыўныя веды, прынамсі, у мяне, напрыклад, там сяброўкі нараджалі ў Беларусі, там мама штосьці распавядала, зразумела, што это не суперрэлевантна, хаця мне падаецца, штосьці не змянілася. Вот. Па тваіх адчуваннях, па твайму досведу, у чым адрозніваецца падыход, этот пренатальны,
да, то бок у Польшчы і прэнатальны, ну і собственно, да, да саміх там да родаў і да вот этого перыяда палогу. У Польшы, у Беларусі з таго, што ты заўважаеш, я можа таксама падзялюся, тыпу мяне там, напрыклад, вельмі ўражваюць некаторыя рэчы, так прыемна. Да, пакуль прыемна. Вот. Раскажы, калі ласка, як это было ў цябе. Ну, у мяне таксама прыемнае ўражанне, і я стасуюся з палякамі таксама, і полькі шмат хто казаў, што ну это таму, што вы прыезджыя, таму што вы замежнікі, да вас такое стаўленне, да нас такога няма. Хаця типа хорошие? так. Да ладно. Так, яны кажуць, што да нас ставяцца лепш і дактары іначай размаўляюць. І вось калі ўжо непасрэдна ў роддоме я была, там у палаце дзве асобы, і та другая была полька, і яна казала, што за намі так даглядаюць і прыходзяць кожныя 30 хвілін, таму што ты не полька. І я буду зато таксама карыстаць па максімуме. Падчас яшчэ толькі суправаджэння цяжарнасці, канешне, было сюрпрызам, што нават калі там платная страхоўка неплатная, платная клініка неплатная, што б ты не абраў, цяжарнасць бясплатна. Усё гэта бясплатна, толькі якія-небудзь дадатковыя аналізы па-за абавязковым лістом, гэта будзе платна. Або калі выбіраеш нейкага там прыватнага доктара, у которого ўсё распісана, то гэта таксама платна. Я хадзіла па сваёй страхоўцы ад працы, і так, не было ніякіх пытанняў, можна было памяняць у любы момант доктара. Доктар быў мужчына, вельмі асцярожна ўсё перапытваў, запытваў, ці ведаю я, як у Беларусі это адбываецца, ці там я хачу параіцца, ці хачу падумаць. Заўсёды правяраў, ці я зразумела па-польску, перапытваў, таксама тлумачыў, выкарыстоўваў Google Translate, друкаваў, там спрабаваў неяк па-руску надрукаваць на паперках. Прикольно. Я вот тут могу поделиться. У меня неяк, ну, я вот одним з выпусков делилась, оказалось, что это гісторыя моей сяброўкі, но насамрэч это была моя гісторыя, я яшчэ раз раскажу. Я калі першы раз мне, ну, страхоўка ў люксмедзе, і, ну, першы раз так по водгуках паглядзела, ну, что-то там, плюс там хто дадому бліжэй быў, ну, карацей. Вот, і прыйшла, мне там уже там 6-й тыдзень, да, 6-й тыдзень, там яшчэ калі УЗІ нават не робяць. Я прыходжу, і там, ну, доктор такой вот праз хихи-ха-ха, ну, вельмі добра, так это, но такой говорит, а вас, ну, на Беларусі таксама так позна нараджаюць, да? А мне 30. Типа, камон. И я такая сижу, такая разгубленная была, потому что мне так стресс. Вот, ну, типу, я не ведаю, што, як там, ну, карацей. Ну, і тут на таку рэч кажа, і я говорю, в сэнсе, ну, позна. Ну, потым это все, конечно, свел нейкі жарт, но я прям, ну, я больш да яго не пайшла. Вот, але, ну, как-то, ну, там, не по гэтай прычыне, а там былі яшчэ прычыны, чаму не. Ну, карацей, вот, да, я, карацей, сутыкнулася адразу з эйджызмам нейкім, разумееш? Не, у мяне такіх выпадкаў не было, наадварот, я б сказала, што ўспрымалі, што, ну, самы час. Што датычыцца саміх родаў? Што ты заўважыла вот у падыходзе, што цябе прыемна ўразіла, можа быць, і не? Ой, я яшчэ хацела дадаць пра аналізы. З Беларусі я памятаю, што это цяжарныя бедныя пастаянна на аналізах, пастаянна ў бальніцах, у мяне было такое ўражанне. Тут штосьці надо было, мабыць, проста на візіт да доктара хадзіць кожны месяц, но это было так нейк павольна і так прыемна было паразмаўляць з гэтым доктарам, што не цяжка мне было гэта рабіць. Этых УЗІ было толькі 3 абавязковых, і калі трэба было глюкозу выпіць, так, это страшны дзень. Я галодная ўвогуле звер, а тут яшчэ надо было 2 гадзіны. глюкозу эту піць і сядзець чакаць у калідоры. Я там ужо крычала, псіхавала, яны гладзілі мяне па галоўцы ў прамым сэнсе, прасілі, умалялі, і адзіная пагроза, которая ад іх была, это, ну, вы ж понимаете, что если мы зараз не зробім это аналіз, Прыйдзіце яшчэ раз. адзін дзень галадаць і трываць тое самае. Да, та разгаворка ідзе, так патлумачу для людзей, которые з гэтым не сутыкаліся ці не ведаюць. Это гаворка ідзе пра тэст рэзістэнтнасці да глюкозы і талерантнасці да глюкозы. Атрымліваецца, што там гісторыя, што цяжарным трэба натощак выпіць вельмі несмачную салодкую вадзічку, і потым цягам 2 гадзін, ну, правяраюць твой узровень глюкозы. Это не вельмі прыемна. Вот.
И что, трэба ўзяць до это Так, выпітую? там 3 разы вам. Ну, короче, не самая Так. приемная процедура, вот. Ну, я как-то нормально, потому что я говорю: "Господи, столько цукерок натощак, звычайно ем, что". Вот. Окей. Ну, Мгм. мне яшчэ тоненькія тыя вены, таму было вельмі складана ўзяць. І там 4 медсястры прыйшлі і ўжо нейкімі там спецыяльнымі іголкамі, которые для немаўлят, каб там ставіць М. кропельніцы. Слухай, ну Вось яны бачыш, як ўсё бралі. падышлі да цябе індывідуальна. Прикольно. Ну так, там уже і за ногі трымалі, і за рукі, і гладзілі. Тока давайте уже сёння закрыем пытанне. Мгм. Было адчуванне, што ўсё спынілася, чтоб взять у мяне гэтыя аналізы. Класс. Слухай, мне так приемно как-то чуть, что это тебе так, ну, как-то так с особым, ну, стаўленнем. Так, Мгм. ну і это, я люблю падкрэсліваць, што это не сталіца, это Лодзь, звычайны даволі такі медыцынскі цэнтр. А што датычыцца роду, у мяне дачка ляжала неправільна, перавёрнутая і так і не павярнулася як трэба, таму было вядома, што будзе кесарева. Да апошняга доктар яшчэ спадзяваўся, што ну можа атрымаецца, таму што найверагодней, што если зараз будзе кесарева, то ўсе наступныя роды таксама кесарева ўжо 100%, таму варта паспрабаваць самой. Я абрала нараджаць у польскай версіі маці-дзіця. Это я, ну, якая клиника такая, да? Это цэнтрум маткі Полькі тут у Лодзі. Окей. Здравенны такі комплекс, куды з усёй Польшчы звозяць складаныя выпадкі, розныя паталогіі. Канешне, знаходзіцца там было абсалютна непрыемна. З улікам таго, што это ўсё было вакол Хэллоуіна, то ў мяне быў самы натуральны Хэллоуін. Калі ходзяць зомбі, стонуць, крэхчуць, расказваюць жахі пра У меня прикладно там же. Я так ну, не до хвилини, трошки этот. Мгм. Ну, з-за таго, што ў мяне была планавая кесарева, а не экстранная, я яшчэ 3 дні там знаходзілася, чакала сваёй чаргі і як бы ўжо бяспечней з-за таго, што дата роду ўжо была зусім блізка, бяспечней было знаходзіцца там. Мгм. Мой зарад і настрой быў суперпазітыўны. Я наадварот злавалася, што я магла яшчэ 3 дні папрацаваць, а я тут сижу, нічога не раблю, гляжу на гэтых зомбі, которые крэхчуць, нічога не могуць. Адпусціць мяне дадому. Но таксама там звярталі ўвагу, што не трэба лішні раз гладзіць свой жывот, каб не правакаваць дзіця. Лепш там больш пахадзіць па калідорах, чым ляжаць на ложку, бо таксама складана. Пастаянна гэта значыць кожныя 30 хвілін літаральна прыходзілі праверыць, паслухаць, запытаць, ці не патрэбна што, вадзічкі прынесці. І падаецца, адзінае, чым я негатыўна уражана, это ежа, таму што гэта кейтэрінг, і я магу потым нават фотаздымкамі падзяліцца. Часам это быў вось прям не без перабольшання кавалачак хлеба і кішоны агурок. Же бедных цяжарных, которые такие голодные, господи. Але можна прыносіць, радня можа прыносіць усё, што хочаш, ніхто не кантралюе тыя пакеты. Хто заўгодна можа прыходзіць, не абавязкова толькі твая сям'я, это таксама ніхто не правярае. Таму так, былі абмежаваныя гадзіны візітаў, там з 10 да 7 вечара, па-мойму. Але так, можна было несці ўсё, што заўгодна, і некаторыя потым з цяжкасцю пераязджалі ўжо пасляродавыя палаты, таму што столькі нажылі за 1-2 дні, пакуль сидзелі ў палаце. Мне таксама муж прывозіў, карміў мяне, паіў, так што з гэтым праблем не было. Вось, а непасрэдна кесарева, ну, мне сказалі, што вось ужо сёння будзе, чакайце, зробім дадатковыя аналізы, падпішам паперкі. Шмат паперак надо было падпісаць, там розныя згоды на анестэзію, на тое, як рэагаваць у экстрэннай сітуацыі, хто будзе кантактнай асобай, калі штосьці здарыцца і пойдзе не так. Это абсалютна не тое, што ты хочаш падпісваць у такую хвіліну. Но яны таксама максімальна лайтова так падавалі інфармацыю, што ну, нам же трэба ведаць, як вас ратаваць і да каго звяртацца. Таму вы падумайце, Ну, конечно. падпішыце пазней там, но без гэтых дакументаў мы не ідзем далей. Не ведаю яшчэ, ці каму прыдасца, но ў апошні момант са мной вырашылі выкарыстаць магчымасць і дапамагчы дзіцяці перавярнуцца штучным чынам, то бок прыехала нейкая спецыялістка са Вроцлава, которая там мне далі выпіць таксама нейкія лекі. Это как все-таки натуральным чынам, да? Так.
Ну, то бок я выпіла лекі, каб расслабіць усе мышцы, каб цягліцы не супраціўляліся, мяне прывязалі да стала, і доктар рукамі спрабавала перавярнуць плод. Ёй надо было намацаць галаву і дубку і развярнуць дзіця. Но это уже было прям 3 дні да даты родаў, то бок плод уже вялізны, Так. жывот невялічкі. Это было складана зрабіць, яна паспрабавала. Мне стала зусім кепска, у мяне там стала скакаць цісненне, рытм сэрцу. Таму нічога не ўдалася з гэтай спробы. І пазней мне казалі, што варта было спрабаваць дзесьці яшчэ на 5-6 месяцы, но уже не ў апошнія дні. Это было нереально. Перша, это все бясплатна, калі гэта не прыватная нейкая клініка, і па сутнасці, чым больш роддом зробіць работы, тым больш НФЗ паверне ім грошай. Ну, то бок, і ўвогуле яны зарабляюць такім чынам. Я была прыемна ўражана, тому што не магла зразумець, вот я хожу зараз, там мы сходзім з мужам на школу роджэння, а чаму яны такія все мілыя? Ну, типу, приходят до нас в роддом, и они такие все ля-ля-ля, давайте до нас, а глядите, какая у нас палата, а глядите, какой у нас... И я кожен раз такая, блин, а может, они меня потом попросят заплатить? Ну, чему со мной так хорошо, ну, как-то размовляют? Вот этот мой комплекс белорусский такой, как бы, в сенсе, меня не посылают нахер, ну, там, как это, мне не говорят, там, едьте в другой, а наоборот. И вот я доведалася, что, ну, по сутности, вот такая система, и она робіць такое канкуруючае асяроддзе паміж роддамоў, і сапраўды яны вельмі стараюцца насамрэч. У кагосьці атрымліваецца лепш, у кагосьці горш, ну, у залежнасці там ад персанала таксама, але прям гэта такая цікавая рэч. І вот што таксама я заўважыла з этим школай раджэння, напрыклад, што я размаўляла калі з каліжанкамі там з Беларусі, тут прям яны вельмі моцна прадаюць гісторыю партнёрскіх родаў. Ну, то бок, калі гэта натуральнае, і ведаю, што ў некаторых роддамах нават пры цэнце цэсарскім, да, то бок таксама можа прысутнічаць партнёр. І это не абавязкова муж, это асоба таварышонца. Так. Яны таксама, да, вот прям расказваюць, і вот у нас была лекцыя па гадаванню, и они такие, типа, прям, ну, хотя бы попробуйте. Ну, то бок, никто не говорит, что вот ну, вы там мать, повинна, там, я не ведаю, там, не глядячи ни на что. Они такие, ну, вы попробуйте, мы вам поможем. Ну, вот коли не... Ну, вот это какое-то такое ставление, и я такая сижу и постоянно думаю, а чё вы такие хорошенькие? Ну, не ведаю, як там далей, но вот я прям так само прыемна ўражана каким-то таким стаўленнем да жанчыны, что, ну, жанчына в гэты перыяд хрустальный сосуд, вот, который вот как бы трэба аберегаць, і трэба максімальна падрыхтаваць гэтую жанчыну, і шмат надзяляць увагі псіхалагічнай падрыхтоўкі таксама. Ну вот, короче, это такой прыемны какой-то. Не ведаю, як у цябе было. Я не ходила на курсы, я ни муж не пошли, я больше дома сидела, потому что первые месяцы у меня был страшный токсикоз, и я часом пакуль шла поднять зубную щетку, мне уже становилось так, что я никуда не хотела выходить. А пазней я это кампенсавала, і наадварот, у меня было суперактыўнае жыццё, я паўсюль бегала на ўсе экскурсіі, заняткі. Ну і трэці трыместр таксама, да апошняга дня я была такая суперактыўная, і, відаць, это ўжо быў характар дачкі адбіваўся праз мае паводзіны, таму што яна такая гіперактыўная. А мне цяпер проста паляжаць. Я таксама заўважыла, што вельмі клапатлівае стаўленне, і ўсе намагаюцца дапамагчы. Нават на вуліцы да мяне падыходзілі, там што-то падказвалі, хтосьці казаў, што там, калі было лета і спякотныя дні, казалі, што вось тут у магазине ёсць кулеры, можаце папіць вады, кажу, у меня ёсць з сабой, ну, можаце наліць сабе вады. І все такія дробязі, которые, ну, абсалютна не чакаю, што проста мінак нейкі падыдзе на вуліцы і падкажа табе, дзе можаш набраць вады, хаця я не пытала і не шукала. У транспарце заўжды саступалі месца. Ну, прям некалькі чалавек вставалі адразу ж, як толькі я заходзіла, хаця у мяне было наадварот, што то мне не видно живота, не надо мне тут заступать, я могу отстоять больше, чем вы. Мне падаецца, тут можно много делиться гісторыямі. Адзінае, што мне как-то, ну, я на машине езжу, і меня першы раз у жыцці остановила полиция, потому что я нарушила, прям ужасно нарушила. Нешта мне в голову. Але там был упал якраз 40 градусов, это был той день. И яны калі... Ну, я так это показала сразу. Вот. Они такие, говорит, может, вам каретку вызвать, может, вам то. Ну, они меня оштрафовали, але как бы с такой любовью. Вот, что я как-то, ну, вот, ну, типа, не супер кто застрессовалась от этого штрафа. И, ну, хорошие, как бы, в плане, они не моцно меня ругали, сварили, вот. Я еще хотела додать, что коротенько, что так, у меня муж таксама прысутнічаў, но из-за того, што гэта было кесарева,
ценьце цэсарскае, і ён быў у суседнім пакоі. То І бок у вас таксама дазволілі? так, дачка спачатку прытулілі да мяне, яна пабыла са мной, а потым аддалі мужу ў рукі, ён яе патрымаў, а потым ужо пачалі ўсе працэдуры. Ну, праўда, она там так крычала, што падняла ўвесь роддом. Увесь час, пакуль я там адыходзіла ад анестэзіі, муж быў з дачкой, то бок наадварот за ім сачылі, чтоб ён таксама нідзе не адбіўся і не згубіўся. Казалі яму, што зараз сюды ідзіце, пазней тут будзе ваша палата, тут можаце ўжо сядзець з дзіцёнкам. Яны ўжо ўдвох мяне дачакаліся, як я прыйшла ў сябе. І падчас кесарева было это знечуленне, которое не... Мясцовае, ага. Это тоже такой хоррор в какой-то ступени. Ну, не, ну все рассказывали анекдоты, казали, что ой, классно, что вы тут так кесарево, бо там за окном зараз буря нейкая, дождь ідзе. Просили перекладать слово на беларускую и рогатали, что о, ну так и мы ведаем беларускую, оказывается, так все подобно. Падчас, по сути, брюшной такой операции, ну, фактычна, я не помню, как она называется, да, ну, кесарево менавіта сечение, у тебе пытали про... Па-беларуску. Так, яны таксама пазней я асэнсавала, што яны рабілі это наўмысна, чтоб я не задавалася пытаннямі, як што адбываецца, што яны робяць. Там дзесьці праскользывала нейкае там, што падайце інструменты, глядзіце, што тут, дапамажыце мне, але это было 10-я частка размоваў, потому што астатнія хадзілі і нейкія жарцікі закідвалі і крычалі там, смяяліся, што ой, класна, такі файны дзень у нас. Окей. Вось. І так, праз тое, што ніякіх паталогій не было, ніхто там у шпіталі не трымае 3 дні і выходзіш. Аўташкола для сваіх у Польшчы, Дэніс Драйв. Офісы ў 3 гарадах. Варшава, Вроцлаў, Труйместа. Навучанне на зразумелай для вас мове. Высокі ўзровень сэрвісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промакод «Зроблена 10» дае зніжку 10%. Ты нарадзіла, і вось уже 3 гады выхоўваеш дачку тут у Польшчы. А як па тваіх адчуваннях увогуле, ну, вот эта гісторыя, што, ну, там, твая дачка пайшла, ну, спачатку была на пляцоўцы дзесьці, да, сярод, я так разумею, польскіх дзяцей таксама. Там яна пайшла ў садок. Як ты адчуваеш, ну, вот эту какую-то ці... Знаеш, как это, як ты адчуваеш? Ці адчувае яна, што яна нейкая іншая? Да, то бок, і вот як вы з гэтым абыходзіцеся ўвогуле? Ну, першы год, мабыць, мы так трошку асобна трымаліся і ад пляцовак, ну, бо дзіця ў калясцы, так, мы шмат гулялі ў парку, шмат хадзілі, але пакуль дзіця не бегае, надта не камунікуеш з іншымі мамамі. У мяне былі такія сяброўкі па цяжарнасці і родах, але гэта былі беларускі таксама, або рускамоўныя. А сярод поляк, так, мы таксама абменьваліся нейкай інфармацыяй, больш пра медыцыну, пра дактароў, нейкія водгукі, большай камунікацыі не адбывалася да года. Таму это у нас было абсалютна такое наша беларускамоўнае хатняе гадаванне, але і ўзрост такі, калі больш часу дзіцё вытрачае на сваіх бацькоў і там, каб зразумець, што адбываецца навокал увогуле. А згодам мы аддалі дачку ў яслі. Это нормальная практыка, як бы все установы працуюць тут. Это тое, на што беларускія мамы пастаянна такія, типа, як это згода? Вот. Я не хацела ісці ў дэкрэт на 3 гады, як у Беларусі, наадварот, глядзела на это са здзіўленнем. У мяне толькі адна знаёмая ў Беларусі, которая таксама не брала дэкрэт, а там хутка пасля родаў праз пару месяцаў выйшла да працы. І на яе таксама ўсе глядзелі як на хворую, круцілі пальцам і казалі, што табе тут не месца, ідзі і займайся дзіцём. А тут не, это нормально. Хочаш працаваць, працуй. Адзінае, што шмат хто лічыў, што мы будзем наймаць няню, але я не хацела польскую няню для беларускай дачкі, ну і неяк складана выглядала з выбарам. Ну, а чаму не хацела польскую няню? Я не ведала нават, як падысці да гэтага пытання, як выбраць, дзе шукаць, як...
не пераплаціць і знайсці ў той жа час адэкватнага чалавека, который будзе займацца дзіцёнкам, а не проста там па гаспадарцы. Ну і Мгм. плюс мы знайшлі магчымасць, нашай бабушкі зрабілі візы, і яны па чарзе ездзілі і дапамагалі. А бабушкі это заўсёды лепш, чым Ну няня. так. І атрымліваецца садочак згода. Як, ну вот, калі яна ўжо пачала, ну там размаўляць яна там бліжэй да 2 ужо хутчэй за ўсё пачала. Як ты бачыла, як яна вот, ну, абыходзіцца, да, вот з тым, што там яна размаўляе на іншай мове, напрыклад, ці як это было ў вас? На той момант падавалася, што мы робім усё як усе, а цяпер я, канешне, адматваю фотаздымкі, і падаецца, што мы аддалі такое маленькае дзіця невядома каму, невядома ў якія ўмовы, і што яны там дзеці паміж сабой б'юцца, піхаюцца, это немагчыма кантраляваць. Ну, у нас быў міжнародны такі садочак, яслі міжнародныя, там розных нацыянальнасцяў дзеці, таму я не думаю, што наша дачка адчувала сябе неяк іначай. Былі дзеці, которые візуальна значна больш адрозніваліся, таму наша выглядала досыць натуральна. Ну і мы спрабавалі, канешне, максімум выцягнуць інфармацыю, што адбывалася на працягу дня, то бок калі там уключалі нейкія песенькі, то мы ўключалі іх і дома. Яна заўсёды з такім задавальненнем паказвала, якія яна новыя рухі вывучыла, як там можна танчыць пад эту песеньку. І нават цяпер ужо бліжэй да 3 год пераказвае нейкія вершыкі. Но, канешне, з часам мы сталі больш акцэнт рабіць на тое, што дома мы так не размаўляем, дома мы размаўляем па-беларуску. Як вы гэта тлумачылі, Віка? Прабач, што перадаю, ну, перебіваю, таму што это вот пакуль што для мяне гэта выглядае так, ну, как-то, я разумею, што там все как-то адаптуюцца, вот як это выглядала ў вас? Вот як вы тлумачылі, колькі там 2-2,5 гады, я не ведаю, ну, там, да, калі дзіцёнак пачынае актыўна размаўляць, што вот тут вы з цёцямі размаўляеце па-польску, а тут мы як это, чаму? Вот как вы это тлумачылі і даносілі вот маленькаму дзіцянку? Так і тлумачылі, што ў садочку кажам так, а дома так. Но я на эту тэму тоже перачытала артыкулаў і паглядзела шмат відэа, і адно такое самае галоўнае правіла, што трэба арганізаваць падзяленне, з кім ты размаўляеш, дзе ты размаўляеш, на якой мове, або ў якія часы. То бок это прям фізічна прастора павінна адрознівацца. У нас класна, што можна падзяліць, што дома так, а на вуліцы То бок і ты, і твой муж, вы размаўляеце па-беларуску дома? так. Мгм. Уся камунікацыя дома па-беларуску. Як вот яшчэ руская мова туды ўпісалася? Вот, ну там, ну як? Не думаю, што зараз яна яшчэ разумее, што руская і беларуская адрозніваецца. Яна ўпэўнена, што если яна будзе размаўляць, як мы размаўляем, то яе ўсе зразумеюць. На якой мове яна размаўляе зараз лепш? Ёй 3 гады, вот якая мова ідзе лепш? Гэта новая мова, беларуская мова з польскімі канчаткамі. Ой, а як это выглядае? Ну, напрыклад, ці можна які сказаць, как это праілюстраваць, як яна размаўляе? Ну, яна можа сказаць што-нибудь там. Вось мы зараз ехалі ў садочак, і яна: «Мама, ідзеш зэ мном?» Я так не разумею. Мы дома размаўляем па-беларуску. Скажы это па-беларуску. Она: «За мною». Атрымліваецца, ну ты як кажаш, што я цябе не разумею, да, тыпу, і ну яна спрабуе шесцёрёнкі перавярнуць, што там за мова павінна быць, да? Так, але часам таксама адчуваецца, што быў нейкі занятак у садку, яна падчапіла нейкі новы выраз, вось там нядаўна падчапіла «не вем», і яна цяпер заўсёды кажа «не вем», і папраўляю, Это прасцей, чым казаць «я не ведаю». Это менш. Файна, калі прыязджае хтосьці, калі бабулі прыязджаюць, канешне, у іх няма агулам польскага кантэксту, і там прям всё, мы ў тупіку, таму што Яны сапраўды не разумеюць. Так. І тут ёй прыходзіцца ўжо неяк тлумачыць, перабіраць, і відно, што эта здольнасць у яе ўжо вельмі добра развіта. Яна прям глядзіць на цябе, сочыць, ёсць рэакцыя, няма, яна паўтарае, спрабуе паўтарыць іначай, чтоб ты ёй ўсё-такі зразумеў. Так, Атрымліваецца, ну вот ты кажаш, што ты перачытала шмат артыкулаў на гэтую тэму, да, асноўная парада гэта падзяляць кантэксты. А што яшчэ ну вот так з такіх парадаў, вот, напрыклад, ну зразумела там, да, усе, хто плануе там дзяцей, ці у каго дзеці пачынаюць зараз размаўляць, яны неяк, да, рыхтуюцца да гэтага, але што б ты ўжо са свайго досведу зараз могла параіць у гэты момант, што вы хочаце там, я не ведаю, білінгв, или в нашым выпадку тут трылінгв, я не ведаю, як это назваць. Вот, якія ёсць парады тут? Полиглоты, усе полиглоты мы. Полиглоты, так.
Яшчэ важная парада, мабыць, не адступаць, таму што, ну, канешне, мы таксама ведаем польскую, мы там стасуемся, хто на якім узроўні, але калі дзіцё кажа не вем, канешне, мы разумеем, што яна сказала, но не адступаць і прасіць, чтоб всё-таки паўтарала, таму што у мяне сястра жыве ў Штатах, яе дачцэ ўжо 10 год. Яна саступіла ў нейкі момант, это уже незваротны такі пункт, калі дзіцё прыходзіць і кажа, што я больш не буду размаўляць на этой мове, потому што ў мяне няма ні сяброў, ні знаёмых і значна менш людзей, нават калі вы будзеце Ну, шукаць, это гуляй на этой мове. складанае такое месца, мне падаецца, для сям'і, таму што, ну да. Так. Таму што это трэба высілка ў дзіцёнка, тыпу, яму трэба пастаянна, напружвацца і думаць. Так, ну это трэба упарта, просто окей, у садочку можаш размаўляць на любой мове, на кітайскай, на тайскай, на англійскай, на нямецкай, але дома правілы такія, што дома мы размаўляем па-беларуску. Тут, калі ласка, захоўвай гэтую традыцыю, пакуль не стукнула 18 і не з'ехала. І тут пачынаецца маніпуляцыя, да. Але я, ведаеш, я так подумала, такая, знаешь, как это, полужарт, дзіцёнку так кажаш, такое, значит, домой я ідці не планую, да, вот это вот. Як, ці не баіцеся, не баішся, што ў нейкі момант сапраўды, как-то польская мова, польскае асяроддзе будуць больш сваімі, а беларускае что-то такое, тыпу, знаешь, как, какая-то дзіўная вот придур бацькоў, вот, што мы дома размаўляем, вот какая-то такая гісторыя, што, таму што, успамінаючы, што, вы не ездзіце ў Беларусь, я калі пра гэта ўвогуле думаю, па сутнасці, это будет какая-то такая, типа, краіна из сказак. Типу, вот что-то Так. какая-то Беларусь там. Ёсць такое. Але, на шчасце, да нас шмат прыязджаюць і сябры, і знаёмыя, і радня, таму не зусім выдуманае. Нічога страшнага, свет вялікі, мы намагаемся падарожнічаць як мага больш, чтоб яна і не толькі ў Польшчы сидзела, чтоб не засяроджвалася на тым, што вось свет толькі такі, свет значна шырэйшы, хочется паказаць ёй усё. І яшчэ адзін такі момант, калі я разважала над гэтым пытаннем, вось калі паглядзець амерыканскія фільмы, і я калі там падарожнічала, заўважыла такі момант, што вось у нас запытваюць там, хто ты, як цябе зваць, колькі табе год, з якога ты горада у Беларусі. У Польшчы тоже так плюс-мінус запытваюць, калі знаёмяцца. А ў Штатах, калі так знаёмяцца, ім не цікава, з якога ты горада, пераязджаць можна хоць кожны месяц, кожны дзень, а запытваюць, хто у тваім ДНК. І ўсе расказваюць, што у мяне там бабушка італьянка, а прадзед мексіканец, і вось гэта для іх грунтоўна. Што закладзена ў твою ДНК? Але яны не запытваюць, хто ты. Вось амерыканец і амерыканец. Што там складана это патлумачыць, таму што, там сапраўды вельмі намешана. Вось я думаю, што цяпер і ў Еўропе таксама ўжо досыць намешана, што складана назваць сябе, хто ты як грамадзянін, хто ты па нацыянальнасці. Ужо ўсё так паперамяшалася, абы чалавек годны быў, і на гэтым уже будзе добра. А патлумачыць сваё ДНК яна зможа, тут не складана з усімі Як беларусамі. яна зараз, я просто так, вот в этом узросце она уже как-то кажа пра гэта, тыпу, хто там беларуска. Яшчэ не. А як вы будзеце вучыць гэтаму? Вот што ты хочаш, каб твоя дачка адпавядала на пытанне, хто ты гэткі? Хоць бы не казала тутэйшы. Беларуская, нават калі ў яе будзе польскі пашпарт ці нейкі іншы пашпарт, все равно ў ДНК закладзена беларуская. І я таксама, калі вось толькі мы пачалі знаёміцца з табою, я пісала, што, канешне, адчуваецца эта розніца, што дома Новы год, Божа нараджэнне, мы ўсё святкуем іначай. Як бы я не знаёмілася з палякамі, як бы там не аб'ядноўвалася з імі, я ўсё роўно дзесьці зраблю гэта іначай, ці вымаўлю іначай. І яна прыйдзе да садка ці школы і раскажа, што мы рабілі так і так, а ўсе астатнія скажуць, а мы іначай. Таму колькі ты не будзеш намаканняў прыкладваць, можа, гадоў праз 10 я сама смагу так асімілявацца, но я і не імкнуся. Невядома, дзе мы апынемся праз 10 год. Таму прасцей мне і лагічней для мяне захаваць тое, што дасталася нам ад нашых продкаў, захаваць нашы традыцыі, сямейныя, культурныя,
і максімум захаваць гэта ў ёй, што я змагу. Яна вызначыцца з часам, з узростам сама, што ёй больш цікава, дзе яна хоча жыць, на якой мове размаўляць, але яна зможа патлумачыць сваё паходжанне. Ну, то бок, калі, напрыклад, ну, там, я так допускаю, это подлеткавая какая-то больш гісторыя, там, в 13, ну, 14, окей. Яна, тыпу, прыйдзе і скажа: "Слухайте, что-то мне, я хочу вот быть как свои сябры, вот так вот рабіць, размаўляць па-польску, все, я вот так вырашыла". Ці будзеш ты неяк тут супярэчыць? Ну, я буду размаўляць і па-беларуску. Пакуль што, прынамсі, я планую трываць эту абарону. Трымаць гэту абарону, там паглядзім, да? Так, а можа, праз 10 год я сама ўжо стану размаўляць па-польску, Дарэчы. можа, апынемся дзе-небудзь в Японіі, і ўжо гэта будзе ўсё неактуальна. Віка, падскажы, вот, ну, тое, што у вас з'явілася дачка, ну, тыпу, з'явіліся новыя вот эти трэція месцы, да, там пляцоўка, садок, яшчэ штосьці. Ці дапамагло гэта вам неяк больш інтэгравацца ў польскае грамадства? Таму што я часта чую вот эту думку, што, ну, тыпу, как мінімум, ну, там, ці можа не быць сярод там тваіх знаёмых палякаў, але яны, ну, тыпу, умоўна кажучы, там вашыя дзеці будуць гуляць разам, і хоч не хоч, вы как-то будзеце камунікаваць. Як это было ў вас, і як это зараз ёсць у вас? Значна прасцей сацыялізавацца з дзецьмі, таму што так, пляцоўка, дзеці дзесьці бягуць, у магазіне дзесьці зачэпяцца, ну і таксама заўсёды ставяцца з паразуменнем, там ніхто ні разу не накрычаў, што прыберыце вашае дзіця, наадварот, што неяк спрабуюць забавіць дзіцёнка, там паказаць нешта іншае, што можна браць у рукі, дзе можна палазіць, або там накіраваць, дзе дзіцячы пляц. Вось, поэтому так, значна прасцей адбываецца сацыялізацыя, больш кантактаў з'явілася, там у парку на пляцоўцы таксама тыя самыя бацькі, которые выходзяць прыблізна ў той самы час з дзецьмі пагуляць, уже сталі такімі калегамі па гэтай працы. Ну і нядаўна з намі адбылася ўвогуле неверагоднае шчасце, калі мы прыйшлі на дзіцячую пляцоўку і сустрэлі беларускамоўных беларусаў. Нічога сабе. Абмяняліся кантактамі, і там таксама дзяўчынка, это просто... Яшчэ і також узросту можа. Ну, трошку так, старэйшая, але блізка. Атрымліваецца, што, ну, как бы, дзякуючы дзіцёнку вы пачалі, ну, как-то больш таксама інтэгравацца. Мы з тобой размаўлялі пра какую-то розніцу, пра то, што здзівіла ў падыходзе да цяжарнасці і там да родаў. А як ты заўважаеш, як увогуле падыход вот да выхавання дзяцей тут у Польшчы, што тут ты можаш адзначыць, што табе падабаецца і не падабаецца? З усіх маіх знаёмых, хто пераязджаў уже з дарослымі дзецьмі, з выпускнікамі, з малымі дзецьмі, я ні разу не сустрэла выпадка, што дзеці сказалі, што ўсё сумна, ўсё кепска, нягледзячы на новую мову і новае асяроддзе, адсутнасць ужо звыклых сяброў даўніх, ніхто не сказаў, што паехалі назад дадому. Мне тут кепска, давайце вяртацца. Вот это крытэр, да? Школы, садкі, розныя клубы, заняткі, магчымасцяў значна больш. Магчымасці яшчэ такого міжнароднага ўзроўня, калі дзіцёнку кажуць, што ты паедзеш у летні лагер куды-нибудь во Францыю, это, канешне, значна лепш, чым санаторый весёлка. Або проста прышкольны лагер, дзе цябе яшчэ і прымусяць палоць градкі мясцовыя. Таму я бачу толькі задавальненне. Канешне, можа, там я проста не сустрэла, або дзіця не расказала. Но агулам стаўленне такое, што надо чуць дзіцёнка, максімальна быць адкрытымі да іх. Так залежыць, канешне, ад сацыяльнага статуса людзей, і дзесьці людзі проста з-за сваіх абмежаваных магчымасцяў не могуць там прыдзяляць дастаткова часу, таму што мусяць больш працаваць, ці праца больш складаная, цяжкая. Таму і эмацыйна людзі не так вывозяць. Дзесьці могуць і прыкрыкнуць, і гыркнуць. Но, як я бачу, нават на вуліцы максімальна стараюцца адразу это неяк пераўпакаваць, выбачыцца, патлумачыць дзіцёнку, што зараз і мне складана, калі ласка, давай дамовімся, неяк там перажывем гэты момант і пазней вярнемся да твайго пытання. Мне падаецца, ў плане вот этой увагі да эмацыянальных, да пачуццяў, да эмацыянальнай гісторыі, да адносін, тут, канешне, Польша прям на некалькі крокаў наперадзе.
Так, я таксама гэта адчула, і вось нават на вуліцы я ні разу не бачыла выпадкаў ні са сваёй дачкой, ні з іншымі дзецьмі, чтоб хтосьці гыркнуў там прыбярыце сваё дзіця или куды яно пабегла. І нават наадварот, калі мая дачка дзесьці бегла і было відно, што яна зараз можа пабегчы ў бок дарогі, іншыя людзі, дарослыя, не ведаю нават яны бацькі ці не бацькі, маглі падхапіць, затрымаць, штосьці сказаць, штосьці падсунуць, чтоб пераключыць яе ўвагу, а не просто там кричать, что вы робите, что за мать там. Что ты за мать такая? Так, наадварот, все намагаюцца дапамагчы, і калі там уже спаймаеш дзіцё сваё, затрымаеш, то тоже кажуць, ой, всяко бывае, это ж дзеці. Ну, это так прыемна вельмі. Я прям радуюсь, таму што, ну, как бы такая ёсць распаўсюджаная думка, калі хочаш паглядзець на ўзровень жыцця і развіцця грамадства, паглядзі, як яны ставяцца да дзяцей і да стариков. І вот тут ну, там, да, для супер сталых людзей. Мне прыемна назіраць на то, як это адбываецца ў Польшчы. Да, ёсць па-рознаму, ёсць розныя людзі, мы не ідэалізуем гэтую, да, гісторыю. Просто вот это стаўленне да дзяцей, канешне, да жанчын цяжарных, пра тое, пра што мы казалі, ну, мяне яно как-то супакойвае і дае надзею, што, ну, как-то тут прыемна з гэтым. Моя адна добрая знаёмая, яна нараджала ў Беларусі, а другое дзіцёнка тут уже нараджала, напрыклад. И она такая говорит, ой, говорит, после так типа после такого досвіду уже и третьего ходит. Не то, что хочется, ну, как бы, ну, в плане свядома, просто не страшно, потому что после Беларуси очень много какой-то травматичного досвіду, да, и там и з родаў, и с выхаваннем детей, и вот это вот вся история. А тут как-то, ну, как-то по-доброму, что ли, не ведаю, як это еще сказать. Ну так, адчуваецца суперклопат. Я вось зараз прыгадала, запытую гісторыю, калі мяне перавозілі там з этой аперацыйнага пакоя у пакой, дзе я ўжо заставалася наступныя 3 дні, мяне правозілі праз нейкі калідор, у которым яшчэ не было ремонту. Ён быў нармальны, з ім ўсё было ў парадку, просто там плітка была старая, і мне ўсе гэтыя санітаркі закрывалі вочы, што зараз трэба 1 хвіліначку Не пачакаць. глядите, боже! Вот тут плітка непрыгожая, вы не глядзіце, там зараз зноў будуць фіолетовыя кветачкі, а тут давайте закрыем вам вочы. Ну, як такое можна уявіць? Я просто вот, ну да. Мне это прям вельмі прыемна здзіўляе. Так, такія моманты вось з такіх мелкіх дробязяў і складаецца пазітыўнае ўражанне, што я не магу сказаць, што мне там всё было лёгка і бесклапотна. Не, ну як бы і кесарева это непроста, і адысці потым ад яго было складана. Але вось гэта пастаянная падтрымка і нейкае чалавечае такое стаўленне, што вось моя рука, давай я дапамагу табе. Там так складана, ўсё будзе балець, усё будзе балець яшчэ некалькі дзён, але трэба рабіць першыя крокі, каб аднавіцца як мага хутчэй. Это будзе лепш для цябе, лепш для дзіцёнка, для ўсіх. Таму давай, вось, я цябе падтрымаю. Максімальна вось такое стаўленне было. З усёй гісторыі, пра якую ты распавядала, я всё яшчэ не можа адпусціць гісторыя, што як полька-суседка сказала, што да цябе добрае стаўленне, таму што ты иностранка. Так ведаеш, это как будто бы на все гэтыя навіны пра ксенофобію, пра там дрэннае стаўленне там да беларусаў, украінцаў, да? Вот это как какой-то ясны промень, так может всем в лодь? Я вот думаю, может мы просто не там живем? Можа быць, рэкамендую. Дарэчы, такое стаўленне было і з нашым педыятрам. Калі ўжо вось да клінікі прыпісаліся, мы ходзім в звычайную дзяржаўную клініку, не запісвалі дачку ні на якія дадатковыя страхоўкі. І там таксама такая ўжо прадпенсійнага ўзросту пані, яна заўсёды вельмі уедліва ўсё тлумачыць, разбіраецца. Калі там нейкія прышчэпкі, я запытваю заўсёды, ці ёсць дадатковыя, чтобы зрабіць эту прышчэпку. І яна заўсёды тлумачыць, адкуль, дзе зроблена, якія могуць быць там пабочкі, ці я ўсё правільна зразумела, ці яна нармальна патлумачыла сваёй польскай, таму што мова спецыфічная. Є спасылкі пачытаць. Заўсёды з падарункамі да дзіцёнка. Это тоже так прыемна, што наклейкі раздаюць прям кожнаму дзіцёнку. Яны там планы. Кожны візіт дзецям даюць наклейкі. Там дзельны пацыент, дзельна пацыентка. Там. Боже, маё внутрэннае дзіця зараз просто так... Дзеці б'юцца ў калідоры, чтобы хутчэй зайсці, чтобы атрымаць сваю наклейку. А вось наша доктар часам яшчэ якую-нибудь кніжачку аддасць. Ну, вядома, што там некая бесплатная літаратура, которая ім
раздалі дзесьці на семінарах, ну але могла б і не аддаваць. Прям класс. Ну, тут прям заиздрощу тут детям, потому что, да, вспоминаю, что какой-то вот эти вот поликлиники с вот этими карточками, прям, я прям аж... І, Эм, дарэчы, шмат хто падказваў мне на маім шляху, што можна здабыць бясплатна або іначай. І вось наша гэта педыятр заўсёды падказвала таксама, што я нават калі казала, што мы паедзем, мабыць, заплацім, чтобы зрабіць там нейкае УЗІ і ўсё, яна: вы маеце права на бясплатнае. Нават калі месяц пачакаць, вы ўсё роўно пазваніце не 1 дзень, 2-3 дні пазваніце. З'явіцца месца бясплатнае, вы маеце права на бясплатнае, ідзіце ў бясплатнае. Ці ёсць яшчэ штосьці, пра што мы не паговорили в этой тэме, але што б табе хацелася адзначыць? Мабыць, яшчэ варта звярнуць увагу на тое, што і калі хочацца заставацца беларусамі ў Польшчы, а тым больш беларускамоўнымі беларусамі, то даволі складана знайсці нейкія матэрыялы, цацкі, рэчы вось такія беларускія. Нам, канешне, прывозяць з Беларусі шмат. Беларускія кніжкі это, канешне, часам Беда. сцену. Я уже зараз бачу, што это вельмі складана прям. Таксама магу скідаць фотаздымкі, калі там такія карцінкі бывае, што ну там нейкі вершык пра коціка, который там сядзіць і плача, на малюнку коцік, который сядзіць над цыплёнкам. І ну, глядзіць даволі жадна. І дачка запытвае: а чаго кацёнак плача? Ён жа зараз з'есть гэтае кураня. Всё ж добра, есць і вось ляжыць перад ім. Ну, такія сабе малюначкі. Мне падаецца, у Беларусі пачалі друкаваць кнігі за дапамогай штучнай інтэлігенцыі Да. і да развіцця штучнай інтэлігенцыі. Вот мы з тобой про это не казалі, но вот у гэтай тэме яшчэ ёсць такі тэйк. Тэйк, это не моя думка, я вот его промоўлю, про то, что а навошта вы, ну, типа, дзецям, ну, фактычна там, да, беларуская, ну, типа, руская яшчэ зразумела, навошта дзецям. А шмат людзей, которые будуць размаўляць па-расейску, там, да, і гэтак далей. Навошта беларуская, которые карыстаюцца там ты да я, да мы з табой, ну, навошта перагружаць, лепш там англійскую вучыце. Вот, ну, я разумею твоё там, да, вот, про паходжанне, про, ну, а как бы з пункту гледжання, ці ёсць тут нейкая прагматычная, вот што адказваць людзям на такі тэйк? Гэта супер прагматычна насамрэч. Таму што, як я і казала, колькі б мы намаганняў не прыклалі, мы ўсё роўно не палякі, і мы ніколі не будзем свае сярод чужых. Таму што, ну, у нас няма гэтага бэкграунда. Нашы бабушкі не полькі, яны не ведаюць тых традыцый, няма ў іх партрэтаў Яна Паўла на сцяне. Ну, яшчэ думаю, асабліва хто не каталікі. Калі ёсць каталіцкая Так. нейкая традыцыя, напэўна, яшчэ как-то прасцей. А калі ты яшчэ, ну, няма каталіцкай традыцыі, то тут как бы, ну, прям, ну, цяжка. Так, і вось выхоўваючы нават у Польшчы, нават па-польску, нават у польскім садку і ў школе, будуць моманты, калі скажуць, што а чаму у вас так не рабілі, ты нейкая неправільная полька, то яна заўсёды можа сказаць: так таму што я беларуска па паходжанні. Так, я нарадзілася тут і жыву ўсё жыццё, але вось у мяне такі бэкграунд, ён мне дастаўся без выбару. Ну, неяк жыву з гэтым, бачыце, можна і так. Калі я буду і адаптаваць пад это ўсё асяроддзе, ўсё роўна будуць гэтыя прабелы, і на которые ў яе ёсць пытанне, будуць пытанні, і ёсць адказ, што яна ўсё-такі так, іншая. Яна беларускамоўная, яна беларуска, і ёй ёсць што адказаць. Я зараз падумала про тое, што, ну, наяўнасць вельмі такога моцнага стрыжня сваёй какой-то ідэнтычнасці, ну, нацыянальнай, напрыклад, там, да, яно цябе, ты зараз я фармулюю па ходу, похоже, што абараняе ад таго, каб не, ну, усю жизнь не старацца. Да, не старацца дастасавацца, дастасавацца і вот быць як яны, таму што, ну, ты па праву, вот як ты сказала, ну, как бы па праву народжання ты ўжо хто-то. І калі гэта добра ведаць, ну, неяк добра на гэта абапірацца, то это можа быць добрым фундаментам какой-то самаадзнакі нават. Таму што калі пытацца з самага дзяцінства дастасавацца да кагосьці іншага, кім ты ніколі не быў па народжанню, ну, это можа сапраўды не вельмі добра сказацца на самаадзнакі нават чалавека. Так, вось я зараз падумала, пакуль ты падсумоўвала, мне прыйшло да галавы, што мы ўсё жыццё хадзілі ў рускамоўныя школы, на рускамоўныя. Да, и все Что? недостаточно хорошо говорили по-русски. Так, працавалі над сваімі акцэнтамі. Я памятаю, як я яшчэ сваім бацькам магла што-то гэркнуць, што ой, гэкаеце тут пазорышча. Якая цыбуля, это же лук. Што вы тут? Ну так, слухай, вот зараз, ну, сапраўды, читаешь гэтую рускую літаратуру, такой, типа,
Надо съездить в Питер, а то ни разу не была, да? Вот это вот, там же вся літаратура-то, понимаете ли, там. Так, вялікая і магучая. Мгм. А ў выніку, дзе мы апынуліся? Ну, ніколі не ведаеш, як жыццё размяркуе нас. І вось я недавно чытала цётку, яе апавяданні. Насамрэч, 150 год таму адбывалася тое самае. Ну, цётка-то па паходжанні полька была, але вось яна столькі ўвагі прыдзяліла беларусам і так прысвяціла сваё жыццё на тое, каб развіць беларускую культуру, падняць гэты народ, каб яго бачылі, што адбываецца, што это іншая мова і вартая даследавання. І я на это гляджу, ну вось жа беларусы, которые таксама напалову па-польску размаўлялі, напалову па-руску і яшчэ па-свойску неяк. И нормально как-то, ну. Так, і жылі. Ну, это ўсё падгоны пад нейкія стандарты, это ўсё усередненне. Так, яно патрэбнае, каб весці нейкую міжкультурную камунікацыю, але заўсёды ты задаешся ўсё роўна пытаннем да кожнага чалавека. Ты вось тут адрозніваешся. Чаму? Што з табой не так? Дык ўсё так, просто іншы год выкладчык. Нас вывучаць усё рускае нікуды не прывяло. И вот мы тут. Так, і сидзім цяпер польскае вучым. И сядзім, болтаем вот это вот про вот это вот все, понимаете, на якой мове дзіцёнку размаўляць. Віка, дзякуй табе вялікі. Я прям как-то і сама в розумах засталася, мне падаецца, і прям вельмі кайфанула ад нашай беседы. Дзякуй табе вялікі. Дзякуй, было вельмі прыемна. Прыемна Спадзяюся, пазнаёміцца. і мне навзаем. Я спадзяюся, это будзе карысна для людзей і розніцу, і так. І яшчэ хацела таксама, это уж, конечно, не на конец, надо было раней сказаць. У сяброў і ў знаёмых дзеці, которые ходзяць да школ, таксама ў вялікім захапленні ад таго, як арганізаваны працэс навучання, што не мае тых хатніх заданняў, не трэба сядзець дома яшчэ гадзінамі. Бацькі часам губляюць кантроль і не разумеюць, што дзеці якімі ведамі валодаюць, якімі не валодаюць. Але як дзеці хочуць ісці да школы, і як некаторыя дзеці плачуць, што я не хачу на канікулы, это надо будзе з вамі тут сядзець, час неяк арганізоўваць свой. Я лепш там са сваімі пабуду. Я таксама чула толькі пазітыўныя водгукі. Ну, зразумела, бывае дрэнныя настаўнікі, это заўсёды ёсць чалавечы фактар, але тое, што дзеці тут хочуць хадзіць у школу, это дорогого стоит, как говорится. Вот. І універсітэты. Ну, это было марай усяго майго жыцця паступіць ва ўнівер і паехаць дзе-нибудь па абмене праз Эразмус. Эразмус, да-да-да. А тут, калі я, как это, на Крапотке, напомню, візу атрымліваеш, паўдні стаіш, просто такой, думаешь, аднаразовую дадут, типа, воды, там, такое, каб кудысьці паехаць. Добра! Детства ўсе паміж школам, універсітэтамі, забегі нейкія. Вось зараз популярны таксама тыпу як бізон рэйс, такая паласа перашкоды ў Так, грах. дзе ў гразі паваляцца, абажаю. А есть такое для дзяцей ад 2 гадоў. Я калі аднойчы бегала, тут что-то какой-то survival race или что-то такое, я покачалась в грязи, подумала, господи, я плачу за то, чтобы качаться в грязи, но я такая счастливая. Моя бабушка тут такая просто типа... Але, ну, это файна. І вось тоже з дачкой выходзілі ў выхадныя, быў дождж, прайшоўся, мы спецыяльна з ёй апрануліся, каб пайсці скакаць па лужах. Нам сігналілі ўсе машыны, махалі. Здрасцілі, да. Кожны прыязджаў, махалі, нават з аўтобуса кіроўца таксама махаў і яшчэ паказваў, типа, вас облить водой или не надо? Я уже машу, что мне, ну это занадто. И тут какая-то такая, типа, никакой бабки какой-нибудь сварливой, которая такая, что это за мать такая, понимаешь, простудится. Вот. Класс. Так, счастье ў дробязях і ў такіх Это момантах. реально приемно. Я как-то вот тут всю нашу размову прям усмешка была на твари, потому что ну прям радостно за такое детинство, насамрэч. Вот такое, не такое сарамезливое, что ли, а когда нема вот этого вот какой-то великой колькости, ну, типа заборонов, что там, и этих бедных мам, боже, кошмарят, это кошмар, ну, типа, и все не так, и все не то, и, ну, как-то тут больше подтрымки. Добра. Да, рэчы, таксама хацела сказаць, што, канешне, любому дзіцёнку знойдзецца, што прынесці да псіхолага. 100%. Работа заўсёды. Это Але вось гэта адчуванне, што робіцца максімальная колькасць намаганняў, што ўсе намагаюцца табе дапамагчы, і там не толькі бацькі, мне падаецца, это і дзецям відно, што ўсе намагаюцца дапамагчы.
Просто будуць іншыя праблемы, з которыми не прыходзяць, але ну прынамсі вот с этой вот какой-то великой огромной нарциссичной травмой, что там да там ты не такой і ну там чтоб ты не зрабіў типа там да ты становішся дрэнным чалавекам, дрэнным дзіцёнкам, вот этого прынамсі становіцца менш, і это вельмі радуе. Вот добра, дзякуй вялікі.